Глядзіце, сябры, сітуацыя такая. Мы ўсе жывем у нейкім інфармацыйным пухіры сваёй інфопрасторы, да? Там тыя тэлеграм-каналы, якія мы падпісаны, тыя блогеры, якія мы глядзім, там наши бабулі, правабулі, да? Дзядулі яны у інфармацыйным пухіры Саўбелкі і БТ, хаця я ўжо сумнююся, што нават пенсіянеры іх зараз глядзяць. Вось. І з яго мы не толькі чэрпаем інфармацыю аб тым, што адбываецца, але чэрпаем інфармацыю аб грамадскіх настроях і аб тым, што сябе уяўляе ўвогуле наша краіна, да? Аб грамадстве як такім. І, канешне, калі ты чытаеш Хартыю, калі ты чытаеш там Басту, яшчэ кагось, ці складваецца ўражанне, все, просто ўся Беларусь супраць Лукашэнкі. Нас там 97%, все там яшчэ крыху-крыху, мы ўсе паўстанем. Аднак насамрэч, калі капнуць глыбей, то гэта не так. Бачым што далёка не ўсе супраць Лукі. І нават на відосах, вось які рабіў канал Усы Лукашенко, да, што дзе паказана, ну, яны хадзілі па маленькім гарадам, рэальна ёсць людзі, якія там рэальна веруць у Лукашенко, за яго падпісваюцца, да. І не толькі гэта пенсіянеры, гэтыя людзі ёсць. Ну і напэўна, іх все ж такі не 3%, да, там як у галасаванні тут бая было. Вось, гэтыя людзі ёсць, і больш за тое, тыя людзі, якія супраць Лукі, яны пераважнай большасці не вераць у свае сілы. Бо калі б яны верылі ў свае сілы, то Лукі б уже даўным-даўно не было. І гэта вельмі кепска для нас, што, ну, я вось реально вельмі часта сустракаю такое ўражанне. Асабліва, ведаеце, для мяне такім з'яўляецца спосабам выйсці за межы свайго пухіру, гэта вандроўкі аўтаспынам. Я вельмі часта езджу аўтаспынам, ну, не вельмі часта, да, але стараюсь па магчымасці. Езджу аўтаспынам, і вось все, ты бачыш кіроўцу, гэта, ну, вось это просто вось сермяжны вось гэты народ, які ён ёсць просто, вось самы-самы прям глубінны, які толькі існуе. І што я чую ад людзей? Всем надакучыў, все не любяць, дастаў, не ведаю, хутчэй бы ён там здох і гэтак далей. Але, ну, всех перебьют. Ну, а что толку идти? Все равно всех там отлупят. Ну, я пойду, ну, ну, они же меня ж там уволят, меня зарплаты лишат. И так далее. Люди не вераць у тое, што яны могуць перамагчы уладу. У іх жыве нейкі міф, што у нас там 1 мільярд мусароў, якія ўсіх загоняць, паб'юць. Яны просто не разумеюць, што такое, блин, ну там 500 тысяч чалавек на вуліцах, да? Што тут амап, не амап, ужо ролі не грае. Разумееце, 500 тысяч чалавек, якія прыйшлі і не хочуць сыходзіць, ну тут ніякі амап не дапаможа. Не ведаю, толькі расстраляць ракетамі з верталётаў, да, як Кадафі, сябра, гэты лукашэнкаўскі зрабіў аднойчы. Ось, паспрабаваў дакладней. Людзей няма веры. І вось яшчэ важны момант, што шмат людзей у гэтую выбарчую кампанію яны прачнуліся, яны пачалі цікавіцца палітыкай, да, вы бачыце самі, як растуць пратэсныя каналы, ну, не буду гэта пацвярджаць, гэта і так бачна. Куча новых людзей включылася, але яны не ведаюць, чым сябе заняць. Хтосьці там хапаецца, тэлеграм-каналы ствараць, хтосьці мусарам тэлефануе гэтым, да, там, піша ім там у прыват нешта, хтосьці там кудысьці прыходзіць, яшчэ нешта, яшчэ. Але у многіх гарыць, да, вось гэта вот жаданне, энтузіазм внутры, але яны не ведаюць, чым заняцца. Дык вось, мой адказ усім такім людзям, калі вось яны ёсць сярод маіх гледачоў, калі яны ёсць сярод вашых сяброў, займіцеся распаўсюдам інфармацыі. У нас яшчэ ёсць час. Гэта самае галоўнае, самае важнае, што зараз трэба рабіць. Распаўсюд інфармацыі, просто масавая бомбардзіроўка, да, там, квадратна-гнездавым спосабам, па ўсім. Все ваши сацыяльныя сувязі, яны мусяць даведацца тое ж, што ведаеце вы. Бярыце, вось выдатны пост сёння выйшаў на МКБ. Бярыце гэтыя відосы, якія прама ў гэтым пасце, да, там адвяртайце крыху вверх і кідайце сваім сябрам, знаёмым, родным. Вот калі у вас там маці, бацька, сестра, просто придите и скажите: слушай, посмотри, пожалуйста, видос, или давай поглядим разом. Вот хочу доведацца твоё меркаванне. Усадите и покажите гэтае відэа, там Лукашенко, уголовные материалы, Грань Павла Спіріна, мой видос можете, да, про то, як удзельнічаць у мітынгу. Покажите гэта людям, каб яны, хто быў за Лукашенко, каб яны пачалі вагацца, хто быў супраць Лукашэнкі, але не верыў у свае сілы, каб яны паверылі ў свае сілы. Вось. Калі вы, у кожны у нас зараз састаіць у гэтых чаціках у Вайберы, гэта чацік там групы, класа, калег, дома, района, чаго заўгодна, кідайце туды гэты відосы, ну толькі так, каб вас не забанілі, да? Відосы зараз гэта самае эфектыўнае. Возьмите своей семьи, всех подпишите на нехту, усіх, на нехту и на мой канал, само собой. Вось, подпишите усіх, всех своих сяброў,
правакуйце ўвесь час размову пра палітыку. Калі вы паразмаўлялі пра палітыку, так ідзіце далей, скажы, а ты падпісаўся, вот пішыся туды, туды, туды. Разумееце? Просто кожны няхай мабілізуецца і гэтым зоймецца. Увага! Спасылкі ў апісанні я пакінуў на самы такі папулярны класны пул, на мой, ну такі сёння класны, сабраў пул такі этих агітматэрыялаў, да. Гэта вот гэты пост на МКБ з відосамі, гэта мой відос, улёткі там і яшчэ там пару штук, я ўжо не памятаю чаго. Прайдзіце ў апісанні, скапіруйце і дзяліцеся, дзяліцеся, дзяліцеся. Вось гэта тая мабілізацыя, да якой я зараз заклікаю. Мы ўжо дамініруем у інфармацыйнай сферы. Аднак гэта дамінірванне пакуль не абсалютнае. Яго трэба зрабіць абсалютным, вынішчальным для ўлады, каб яны проста, ну, адчулі себе не проста ў меншасці, а ў нікчымнай, мізэрнай меншасці. Просто даціснуць іх трэба, дадавіць, знішчыць, маральна падавіць татальным дамінаваннем у інфармацыйнай сферы. Паглядзелі відос любога незалежнага блогера, лайк, рэпост, гэта там і мяне касаецца ўсіх астатніх, кого б вы не глядзелі. Вось, давайте зараз усе, хто мяне глядзіць, усе гэтым займіцеся, возьміце сабе, у каго ёсць штодзённік, запішыце там 10 хвілін у дзень займацца вось чыста гэтым. Калі кагосьці ёсць ваганні, хтосьці хоча рабіць болей, сябры, пішыце мне, я кожнаму прыдумаю занятак, да? Толькі я магу не хутка адказаць, я магу там праз паўдні, праз дзень адказаць, тому што вельмі шмат людзей піша. Але пішыце мне, я кожнаму знайду, да, занятак. Займіцеся гэтым. Вось 10 хвілін у дзень я ўдзяляю не да 9 жніўня, а і пасля таксама, сябры. Вось гэта вельмі важна. Гэта не трэба ўспрымаць усё, Рубікон, пасля якога канец гісторыі. І пасля 9 жніўня таксама. Будуць існаваць незалежныя СМІ, будуць існаваць блогеры, ўсё гэта будзе. Мы не ведаем, во што ператварыцца наша краіна ў гэты дзень, аднак мы ведаем адно, што мы будзем за яе змагацца ў любым выпадку. Всё, возьміце сабе 10 хвілін на дзень займацца распаўсюдам інфармацыі, асветай. Да, не будзем казаць слова прапаганда, асветай. Вось, гэта тое, да чаго я ўсіх заклікаю. Зараз глядзіць мяне 113 чалавек, калі кожны з гэтых 113 чалавек прасвяціць хаця бы 15, ну вы сабе уяўляеце, да? Колькі гэта ўжо будзе. Гэта больш за 1500 чалавек. Вот. Не, пачакайце, не так. Ну да. Все правильно пролічу. Гуманітары. Да, гэта больш за 1500 чалавек. А гэта ж все потым далей пойдзе. Разумееце, все, давайте падымаць тых, хто раней быў апалітычны. А тых, хто не быў апалітычны і быў за ўсю хурму, але баіцца, давайте рабіць так, каб яны не баяліся. Вось, па гэтым блоку ўсё. Зараз чытаю ваши пытанні.